Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Узрывы, перакрытыя дарогі і рух спецтэхнікі. Беларускія сілавікі праводзяць маштабныя вучэнні ў райцэнтры паблізу мяжы з Украіною. Тренаванне пад кодавую назву «Столінь-2024» адбываецца ў аднайменным райцэнтры Берасцейскай вобласці. Мэтай вучэння называюць барацьбу з незаконнымі узброенымі атрадамі. Кіруе працэсам міністр унутраных справаў Іван Кубракоў. Жыхароў Століна папярэдзілі, што ў межах захадаў могуць быць чутныя выбухі піратэхнікі і перасоўванне машынаў. Таксама да 16 гадзіны будуць перакрытыя некалькі вуліцаў гораду. Набыў моц дакумент, што падаўжае дзеянне буфернай зоны на польска-беларускай мяжы. Напярэдадні яго падпісаў міністр унутраных справаў і адміністрацыі Польшчы Томаш Сімонек. Дзеянне буфернай зоны падоўжылі яшчэ на 90 дзён. Паводле Сімоніка, увядзенне гэтай захады сёлета ў чэрвені прынесла добрыя вынікі. Гэтак памежная служба Польшчы за амаль 3 месяцы зафіксавала больш за 6 тысяч спробаў нелегальна перайсці мяжу. У параўнанні з мінулым годам паказнік знізіўся на 64%. Зона дзеіць у падляшскім ваяводстве ў раёне Белавежскай пушчы. Яе працягласць складае 60 кіламетраў. Колькасць прыхільнікаў кандыдаткі на прэзідэнцтва США Камалы Хэрыс вырасла пасля учорашніх тэледэбатаў з Дональдам Трампам. Паводле апытання CNN, больш за 60% рэспандэнтаў прызналі выступ кандыдаткі ад дэмакратаў лепшым за выступ ейнага суперніка. Дэбаты кандыдатаў на прэзідэнцтва США прайшлі напярэдадні на тэлеканале ABC. Хэрыс і Трамп закранулі тэмы эканомікі, у тым ліку інфляцыі ды занятасці насельніцтва, а таксама пытанні спаронаў, расавыя праблемы, канфлікты на Блізкім Усходзе і ўкраіне, ды іншыя. Трамп заявіў, што калі б яго абралі прэзідэнтам, вайна паміж Расіяй і Украінай увогуле б не пачалася. Ды і цяпер ён нібыта мае добрыя стасункі з двума прэзідэнтамі, ды звядзе іх разам для залагоджвання канфлікту. Хэрыс адзначыла, што завяршэнне канфлікту для Трампа палягае на здачы пазіцыю. Нібыта той пасля пераабрання спыніць падтрыманне Украіны, што прывядзе да перамогі Пуціна і перамяшчэння ваенных дзеянняў у Еўропу. Паведамляецца, што больш дакладныя вынікі дэбатаў з'явяцца найбліжэйшымі днямі. Славутая амерыканская спявачка Тэйлор Свіфт заявіла, што падтрымае Камалу Хэрыс на выбарах США. Допіс з адпаведнай заявай у інстаграме артысткі сабраў больш за 7 мільёнаў падабаек. Я галасую за Камалу Хэрыс, бо яна змагаецца за правы і таму, што, па-мойму, патрэбны воін, каб іх адстойваць. Я думаю, яна жорсткая, таленавітая лідарка. І я веру, што мы можам дасягнуць значна большага ў гэтай краіне, калі намі будзе кіраваць спакой, а не хаос. Мяне так крануў і ўразіў ейны выбар напарніка Тыма Уолза, які дзесяцігоддзямі адстойваў правы ЛГБТК+, эка і права жанчын на ўласнае цела. Латвія прыняла канчатковае рашэнне аб канфіскацыі аўтамабіляў з беларускімі нумарамі. Адпаведныя папраўкі ў закон аб дарожным руху прынялі ў Сейме ў другім чытанні. Каб пазбегчы захада, беларусаў заклікаюць альбо зарэгістраваць транспартавы сродак у Латвіі, альбо вывезці яго з краіны да 31 кастрычніка. З лістапада аўтамабілі з беларускімі нумарнымі знакамі змогуць заязджаць у Латвію толькі калі рэпрэзентуюць дыпламатычныя службы ці для аднаразовага мінання мяжы транзітам. Пры гэтым у апошнім выпадку кіроўцам загадзя неабходна звярнуцца ў дырэкцыю бяспекі дарожнага руху. Таксама выняткам ёсць кіроўцы з інваліднасцю, якія маюць спецыяльна абсталяваны для перамяшчэння транспарт і ўязджаюць у краіну з мэтаю наведаць сваякоў. Пераплыў раку на мяжы з Румыніяй, каб трапіць у беларускі футбол. Сталі вядомыя падрабязнасці пераходу украінскага футбаліста Дзяніса Шэлехава ў мазырскі клуб. Паводле выдання «Спорт Экспрэс УА», 35-гадовы галпікер да пабегу з Украіны рыхтаваўся старанна. Цягам 2 месяцаў трэнаваўся плаваць на рацэ з ластамі. У выніку пераплыў Цісу і з Румыніі трапіў у Беларусь. У нашай краіне Шэлехаў падпісаў кантракт з мазырскай Славіяй. Папярэдні скасаваў пагадненне з футбольным клубам «Вікторыя» з Сумаў. Наконт сітуацыі футбаліст ніяк не выказваўся. У Гомлі зноў назіраецца смог. Паводле выдання «Сільныя новасці» мясцовыя жыхары дыхаюць забруджаным паветрам ужо некалькі дзён. Журналісты адзначаюць дым з пажару ў Чарнобыльскай зоне, што трываюць з 3 верасня. Выданне патэлефанавала на гарачую лінію абласнога цэнтру гігіены, каб запытацца пра ўзровень радыяцыі ў горадзе. Там журналістаў заверылі, што гомельцам не варта хвалявацца. Паказнікі радыяцыі не растуць, яны ў межах нормы. Флагшток коштам больш за 5 мільёнаў рублёў плануюць усталяваць у Воршы. Пры гэтым раён мае дэфіцыт бюджэту на 18 мільёнаў.
Праект прамеркавалі да гэтак званага дня народнага адзінства, звярнуў увагу тэлеграм-канал «Новости Витебска». Паведамляецца, што флагшток памерам 58 метраў усталююць у гарадскім парку герояў. Надзвычайную пажарную небяспеку абвясцілі на 11-12 верасня ў 3 вобласцях Беларусі. За апошнія судні там здарыліся 14 пажараў. На Гомельшчыне зліквідавалі 8 узгаранняў, траўмаваны 1 чалавек, знішчаныя 2 будынкі. У Магілёўскай вобласці ратаўнікі выязджалі на выклікі 41 раз, з якіх 33 для надання тэхнічнай дапамогі. На Берасцейшчыне у выніку 4 пажараў пашкоджаныя 3 дамы. Цяпер прэс-служба МНС папярэджвае пра небяспеку ўзнікнення пажараў у прыродных экасістэмах і распаўсюдзе вогнішча на паселішчы, электралініі і лініі сувязі. На гэтым я з вами развітваюся. Захвачу ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.